Высокая мода вачыма беларускіх дызайнераў. Фэшн-шоу прайшло ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. Паказ завяршыў другі міжнародны фестываль дэкаратыўнай творчасці і выставу «Тэкстыльны букет». Искусство, текстильное искусство, та сфера, которая сейчас во всем мире привлекает все большее внимание. И если на выставке представлены, например, как традиционные формы текстильного искусства, так и новаторские решения белорусских мастеров. На фэшн-паказе прадставілі свае калекцыі удзельнікі праекта «Тэкстыльны букет» і запрошаныя госці. На адной пляцоўцы сустрэліся маладыя дызайнеры і вопытныя майстры. Галіна Знак, напрыклад, прадставіла камізэлькі, сукенкі, жакеты і летняе паліто з лямца. У калекцыі дызайнера 30 вобразаў, якія яна рыхтавала год. Войлок – это не только валенки, а даже вечернее платье, жакеты, летнее платье и также зимняя одежда. Меня привлекло в войлоке то, что здесь не надо шить. То есть ни выточек, ничего, все это утирается и утягивается шерстью. В валянии используется не только шерсть, но и также шелка. И в использовании шелка совместно с шерстью получаются довольно легкие летние изделия. Рената Сцяпанова, малады дызайнер, працуе ў тэхніцы калажа. Яна спалучае прынты і яркія адценні. У калекцыі Рэнаты 5 вобразаў з бавоўны, віскозы і паліэстэру для хлопцаў і дзяўчын. Я вдохновляюсь белорусским искусством, историей, сарматским портретом, костюмом шляхты. Сочетаю это с элементами искусства Среднего Востока, персидской миниатюры, арабского орнамента. Фестываль «Тэкстыльны букет» доўжыўся 2 месяцы. У ім прынялі ўдзел майстры з Беларусі, Турцыі, Латвіі, Украіны, Казахстана і Расіі. Але арганізатары плануюць пашырыць геаграфію праекта.